Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Юлія Крук і галоўнае сёння. Больш за 42 тысячи квадратных метраў жылля або 6 новых жылых шматкватэрных дамоў. Столькі плануецца ўвесці ў эксплуатацыю ў бягучым годзе ў раёне. Увесь мінулы тыдзень у Беларусі ўспаміналі жудасныя падзеі вясны 43-го, адну з самых вялікіх трагедый 20-го стагоддзя. Шайбу на лёд у лядовым палацы адбыліся адкрытыя абласныя спаборніцтвы па хакею з шайбай сярод юнакоў 2007 года нараджэння і маладзейшых, прысвечаныя 630-годдзю маладзечна. Больш за 42 тысячи квадратных метраў жылля або 6 новых жылых шматкватэрных дамоў. Столькі плануецца ўвесці ў эксплуатацыю ў бягучым годзе ў раёне. Пытанне аб выкананні праграмы жыллёвага будаўніцтва ў 2017 і мерах па выкананню задач на 2018 год. Па ўзвядзенню жылых дамоў напярэдадні абмеркавалі на пасяджэнні выканкама. Адрасы, па якіх хутка справіць наваселле маладзечынцы, якія маюць патрэбу ва ўласных апартаментах, даведаўся наш корэспандэнт. Сёння будаўнічая галіна Маладзечынскага района прадстаўлена 38 арганізацыямі. Зладжаная работа ўсіх звёнаў сферы дазваляе штогод выконваць даведзены вобласцю паказчык. У мінулым годзе план будаўніцтва быў перавыкананы амаль на 10%. Усяго ўведзена больш за 43 тысячи квадратных метраў жылля. 5535 квадратных метров многоквартирные жилые дома, 37 600 квадратных метров индивидуальные жилые дома. 163 квадратных метрах – это жилые дома, построенные в сельхозорганизациях, в частности, в Восход Агро. В 2017 году в районе введены в эксплуатацию 94 квартиры в двух многоквартирных жилых домах. 40-квартирный жилой дом по генплану номер 25, микрорайон Восточный, и 54-квартирный жилой дом по улице Волынца, построенных на условиях долевого строительства. 216 индивидуальных жилых домов, 2 одноквартирных жилых дома в сельхозорганизациях. За 2017 год улучшили свои жилищные условия в результате нового строительства и сняты с учета нуждающихся 241 человек. У гэтым годзе змяншаць абаротаў ні мясцовыя вертыкальні будаўнікі не збіраюцца. Калі Мінаблвыканкам паставіў задачу па ўводу ў эксплуатацыю 29 тысяч квадратных метраў жылля, то на падставе аналізу тэмпаў росту у Маладзечынскім выканкаме лічаць магчымым павялічыць лічбу да 45 метраў квадратных. Іх складуць 6 шматкватэрных дамоў і больш за 30 тысяч квадратаў індывідуальнага жылога будаўніцтва. И все равно недостаточно для нас этих даже 45. Мы должны выйти на уровень 2013 года, там мы, по-моему, сдали 65 тысяч. 65 тысяч было. Вот на этот уровень нам нужно выходить, не в этом году, в следующем, может быть. Для этого необходимо проработать совместно с ТУКСом. Мы уже проработки ведем по земельным участкам, не истребуя даже участки, которые под земель сельхозназначения. У нас есть варианты, как, и есть земельные участки, нужно работать в этом направлении. И начать, естественно, микрорайон Буховщину. Такія тэмпы павінны істотна скараціць колькасць маючых патрэбу ў жыллі, які прадугледжвае закон у прыярытэце шматдзетныя і маладыя сем'і, якія выхоўваюць дзяцей-інвалідаў, сироты. На учете нуждающихся в улучшении жилищных условий по Маладеченскому району состоит 12 759 человек, в том числе в Молодечно 11 118 человек, в районе 1641 человек. Из общего числа состоящих на учете нуждающихся 781 человек имеют право на социальное жилье. Также на учете стоит 547 сирот, 633 многодетные семьи и 111 семей, воспитывающих детей-инвалидов. За мінулы перыяд 2018 года УКСам Маладзечынскага района ўжо ўведзена ў эксплуатацыю некалькі шматкватэрных дамоў. У 2019 у спісе з'явяцца яшчэ 2 дамы ў 10 мікрараёне, 60-кватэрны дом сацыяльнага карыстання па вуліцы Сухой і новая жылая шматпавярхоўка ў Радашковічах. Інна Пудакевіч, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.
Увесь мінулы тыдзень у Беларусі ўспаміналі жудасныя падзеі вясны 43-го, адну з самых вялікіх трагедый 20-го стагоддзя. 75 год таму нямецкія акупанты стерлі з твару зямлі Хатынь. Зараз беларускую вёску не знайсці ні на адной геаграфічнай карце, як і сотні іншых паселішчаў краіны. Аб трагедыі спаленыя вёскі казалі ва ўсіх кутках Беларусі. У Маладзешынскім раёне нават стварылі мемарыяльны комплекс у мініяцюры. Экспазіцыю у выверскай школе склалі малые архітэктурныя формы. Зроблены ўсе рукамі старшакласнікаў падчас урокаў працы. З матэрыялу выкарыстоўвалі драўніну. Пілавалі, шліфавалі, фарбавалі яе, выточвалі лічбы і літары. Увесь працэс заняў каля 1,5 месяцаў. Як адзначылі педагогі установы, праца была карпатлівай, але карыснай. Працуючы над экспанатамі, вучні пашыралі веды па гісторыі Беларусі, геаграфіі і іншых школьных прадметах. 3 предмета я мог совместить и провести какие-то межпредметные связи, связать, научить детей не только создавать, работать, но и привить какие-то навыки будущей профессии, возможно. А одновременно связать с уроком истории Беларуси, привить любовь, патриотизм. Выставу наведалі ўсе дзеці установы адукацыі разам з педагогамі і бацькамі. Яны таксама прынялі ўдзел у стварэнні міні-мемарыяла. Дапоўнілі экспазіцыю гістарычныя стэнды з фактамі хатынскай расправы і назвамі сясцёр Хатыні. Вёсак менавіта ў Маладзешынскім раёне, якіх спасціг такі ж трагічны лёс. Хвіліна маўчання і бой званоў у 75-й раз нагадалі падрастаючаму пакаленню, як важна берагчы мір і памяць аб мінулым, каб гісторыя Хатыні і многіх іншых спаленых разам з жыхарамі вёсак Беларусі ніколі не паўтарылася. В прошлом году я и мои одноклассники посещали Хатынь. Мы видели колокола, могилы деревень, монументы. Мы это хотели передать в школе, чтобы дети, которые не ездили, на это все посмотрели. Адпачынак не нагода расслабляцца з мэтай прафілактыкі і недапушчэння дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзяцей у час вясновых школьных канікул. Дзяржаўтаінспекцыя сумесна з інспекцыяй па справах непаўналетніх Маладзешынскага РАУС з 25 сакавіка па 2 красавіка праводзіць міжведамственны комплекс мерапрыемстваў «Бяспечныя канікулы». Асаблівая ўвага будзе накіравана на выяўленне і спыненне парушэнняў непаўналетнімі правілаў дарожнага руху з наступным прыцягненнем бацькоў да адміністрацыйнай адказнасці, а таксама на дысцыплінаванасць вадзіцеляў пры перавозцы дзяцей у аўтамабілі. Бацькі павінны нагадаць школьнікам пра абавязковае выкарыстанне флікераў у цёмны час сутак. Акрамя таго, дзеці захапляюцца размовамі і слуханнем музыкі па мабільным прыладам, знаходзячыся паблізу або на праезнай частцы чыгуначных шляхоў і аўтамабільных дарог. А гэта таксама можа прывесці да непрыемных наступстваў. Спадзяёмся на перамогі. 25 вучняў нашага раёна ўвайшлі ў склад абласной каманды для ўдзелу ў заключным этапе рэспубліканскай алімпіяды па вучэбных прадметах, які адбудзецца ў канцы сакавіка ў розных гарадах Беларусі. Як правіла, найлепшыя вынікі маладзешынскія школьнікі паказваюць па хіміі, рускай, беларускай і замежных мовах. І біялогіі. У зборную каманду раёна ўвайшлі вучні ўсіх гарадскіх гімназій, сярэдніх школ нумар 8 і 14, а таксама гімназіі каледжа мастацтваў. Асаблівую каштоўнасць дыплом пераможцы ці прызёра рэспубліканскай алімпіяды мае для выпускнікоў. Пры паступленні ў вышэйшыя навучальныя установы ім аўтаматычна залічваецца 100 балаў па гэтым прадмеце або гарантуецца студэнцкі білет без тэсціравання, калі гэты прадмет профільны. І навіны спорту. Шайбу на лёд у лядовым палацы адбыліся адкрытыя абласныя спаборніцтвы па хакею з шайбай сярод юнакоў 2007 года нараджэння і маладзейшых, прысвечаны яны 630-годдзю Маладзешна. Заснавальнікі турніру, упраўлення адукацыі, спорту і турызму, аблы і райвыканкаму, а таксама дзюж «Алімпік-2011». За званне чэмпіёнаў на лядовай арэне змагаліся 5 каманд з Санкт-Петербурга, Мінска і Маладзешна. На территории Маладзешинского района мы сделаем все для того, чтобы вы себя
гульні праходзілі па кругавой сістэме. Кожная каманда сыграла па 6 матчаў. У фінале сустрэліся спартыўны клуб з Мінска і чырвоная зорка з Санкт-Петербурга. Фортуна была на баку хакеістаў з беларускай сталіцы. На 3-м месцы яшчэ адна каманда з Мінска «Дынама». Гаспадары турніру маладзечынскія алігатары, хаця і не падняліся на п'едэстал гонару, але атрымалі добры вопыт удзелу ў міжнародным турніры. А значыць, і спартыўныя перамогі абавязкова будуць. А на гэтым у мяне ўсё. Я ж з вами развітваюся. Новы выпуск глядзіце ўжо заўтра. Усяго добрага і да сустрэчы.